Я правильно понимаю, что логичнее всего начать знакомство города именно с этого места? Так, бо менавіта Навагрудскі замак, які знаходзіцца на Навагрудскай гары, з'яўляецца сучаснай візітнай картачкай горада Навагрудка. Кстати, Замковая гора – одна из самых высоких точек в Беларуси – 323 метра над уровнем моря. А сам Новогрудский замок в свое время был одним из самых мощных на территории Великого княжества Литовского и всей Восточной Европы. Ён меў цэлых 7 вежаў. Нейкую канкурэнцыю мог складаць хіба што замак у Гродні, які меў 5 вежаў. Целых 7 башен, и каждой присвоено свое название. Та, которую мы можем видеть сейчас, называется Щитовка. Она была построена в конце 14 столетия и выстояла в первозданном виде аж до 1906 года, когда обвалилась ее южная стена. Вельмі вялікая пагроза была, ён знаходзіўся ў такім стратэгічным месцы, асабліва калі навісла над нашай зямлёю ад крыжакоў, ад рыцараў. Менавіта тады былі ўзведзены першыя цагляныя каменныя вежы, якія абаранялі наш горад сярэднявечны. Никакой летописи Новогрудской земли до наших дней не сохранилось, но тем не менее, благодаря археологическим раскопкам история замка нам известна почти в деталях. Самыя вялікія прайшлі ў мінулым стагоддзі, амаль 30 гадоў капалі санкт-петербургскія археолагі. Вельмі цікавыя фундаменты былі адкрыты, у тым ліку і фундаменты вялікакняжскага палаца. Можна з упэўненасцю казаць, што менавіта вось там, паміж дзвюма вежамі, паміж касцельнай вежай і шчытоўкай, знаходзіўся вялікакняжскі палац. Менавіта вялікія князя літоўскія Ягайла і Вітаўт менавіта там складалі свае стратэгіі і тактыкі, каб разгромить рыцарей крыжаков. Пожалуй, самое великое событие, что произошло здесь, это коронация Миндовка. По легенде, князь был и похоронен здесь, под холмом, называемым Гора Миндовка. Ну а здесь... Калі наш Навагрудскі замак знаходзіўся пад аблогаю вельмі зацятаю і невядома было, чым скончыцца гэта падзея, мясцовы баярын закахаўся ў прыгажоню іншаземку. Па адной з версій яна была шведкай. Ён таемным чынам забірае гэту прыгажоню да сябе ў замак. Ну а яна аказваецца шпіёнкай. У цёмны час яна апускае мост, адчыняе вароты. Ворагі ўрываюцца маладыя воіны ў замак, і адзін з іх паслізгваецца на мосце, падае ў роў і згіне. Маці гэтага воіна, яна была вядзьмаркай. Сваім горай адчае яна праклінае ваду ў Навагрудскім замку і заклінае яе назаўсёды знікнуць. Ну, вады мы з вами сёння не ўбачылі, правда? Да. Пракляла ўсё-таки ведьмарка. Есть и более прозаичная версия. Почему же здесь больше нет воды? Просто-напросто подземные воды ушли вглубь, и постепенно ров пересох. Думаю, эта версия мне нравится все же больше, чем проклятие ведьмы. Слушайте, а развлекались тут как? Рассказывали вельмі цікавыя гісторыі, вечарамі танчылі. У нас на Навагрудку вельмі багаты фальклор. Казкі, легенды. Нездарма менавіта тут, на Навагрудчыне, нарадзіўся адзін з вялікіх сусветных паэтаў – Адам Міцкевіч.